Народным галасаваннем в асноўных сацыяльных сетках выбрана беларускае слово 2019 году. І гэта «каліноўскі». Абсалютнай бальшынёй галасоў тысячаў удзельнікаў. У першай пяцёрцы былі яшчэ словы «інтэграцыя» і «аншлюс», бо беларусаў трывожыць пагроза для незалежнасці краіны. Было і слова «крыжалом» пра знішчэнне ўладамі памяці курапатаў. І таму перамог Каліноўскі, бо яго імя напоўнілася новым зместам. Паўстанец Кастусь Каліноўскі вярнуўся з нябыту, куды яго намагаліся выправіць імперцы. І пасля урачыстага з ім развітання, у якім удзельнічалі тысячы суайчыннікаў, годна спачывае на віленскіх росах пад сваім імем, якое зноў стала сімвалам і сцягам. Каліноўскі адназначна пазітыўнае слова, якое зноў сілкуе беларусаў сваёй энергіяй, каб ніколі больш не было ні крыжаломаў, ні аншлюсаў.